Віталь Станішэўскі чытае Антанас Куракас адмыслова для менавіта онлайн. Як казаў Богучевіч, паздароў Божа добрых людцоў. У дадзеным выпадку паздароў Божа тога, хто разгаварыў мяне ў прываце на важную тэму. Як колішнія нацыянальна свядомыя дакаціліся да того, што працуюць на відавочна антынацыянальныя праекты. Сказаць, што іх падкупілі ненавісцю да Лукашэнкі – палова адказу. Другая палова адказу – іх падкупілі ненавісцю і да іншага чалавека, ад любові да якога аддзяляў адзін крок. Падкупілі пачуццем расчаравання і раздражнення. І бінго! Гэты чалавек – Пазняк. Ну не Пуцін жа, прыдумайце таксама. Давайце прымем за данасць, што ў пэўны час, задоўга да апошніх выбараў, у пэўнай часткі людзей існавала нелюбоў да Пазняка. Ведаючы гэта, мы можам прасачыць у дыскусіях, што пры выказванні пэўных нацыяналістычных тэзісаў, дэманстрацыі мадэлі паводзін прынцыповага захавання каштоўнасцей, выкрыцця знешніх пагроз, апанент бы козыр з рукава дастае ярлычок «Пазнякоўшчына» і лепіць яго вам на лоба. Калі ў вас было раздражненне Пазняком, вы можете падумаць: бач ты, а ён мае рацыю. Лепш не быць як Пазняк, ад якога ў мяне ўсё ўскіпае. Або, калі вам важка, каб пра вас дрэнна не падумалі навакольныя, якія не любяць Пазняка, то вы можете падумаць: ой, лепш не трэба асацыіравацца з гэтым фанатычным дзяноном, лепш змоўкну. Тут плоскасць эмоцый. Людзі могуць не паспець падумаць, чаму гэта так адбываецца. Загарэлася іскарка, спрацавала, справа зроблена. Але калі ў вас ёсць час, напрыклад, за цёплай гарбатай з пячэненкай, то я вам раскажу пра генезіс гэтага пачуцця. Пазняк у свой час быў на кані, Пазняк вёў масы. Пазняк у свой час даваў зразумелыя парады, якія выглядалі талковымі. А пасля парады перасталі быць зразумелымі. Пачаў рабіць не тое і не так. Усе ж ведаюць, як трэба. Праўда ж, калі народу пофіг мова, а важная каўбаса, то ад того, хто быў на кані, чакалася, што ён перастане гаварыць пра мову. Ну гэта ж палітыка. Да ўлады ж трэба прыйсці, зачапіць, прыцягнуць людзей, нават з іншымі каштоўнасцямі, падладзіцца пад іх. А ён узяў і не падладзіўся. І тыя, хто ішоў за ім, чакаў яго, узяў і расчараваўся ў ім. Або нават раззлаваўся. А потым гэтых людзей гэтым падчапілі і сталі падменьваць у свядомасці стаўлення да ідэй і рэакцыю на чалавека. Трагічнасць і драматычнасць Пазняка ДБНФ, Пазней КГБ БНФ у тым, што яны спрабуюць быць цытадэллю, якая бароніць каштоўнасці. Комплексны, цэласны набор каштоўнасці. На пэўным этапе ім удалося прыцягнуць шмат людзей, і гэтых людзей яны пачалі ўважаць сваімі, бо яны наблізіліся да іх, здабылі некаторыя з каштоўнасцей. Аднак, здабыўшы некаторыя элементы беларускай цэласнасці, яны не прышчапіліся цалкам, не прымагніціліся. А потым яны раптам сталі заўважаць, што кола меншае, а потым пачулі цікавейшых дзеячаў, якія гарантавалі скарэйшы прыход да ўлады і эфектыўнейшыя метады. Але з гледзяшча цытадэлі, тыя дзеячы былі яшчэ больш аддаленыя, яшчэ менш выхаваныя ў каштоўнасцях. З гледзяшча цытадэлі гэта быў адыход у рэгрэс, і Пазняк сказаў тым, каго лічыў сваімі: куды вы? Не ідзіце туды, вы аддаляецеся ад каштоўнасцей. І умоўна на яго рэагавалі так: а чаго гэта ты на нас крычыш? Ці, інакш кажучы, здзіўляецца, як гэта так Зянон не імкнецца залагодзіць масы і не гаворыць ім прыемныя рэчы і не ідзе за модай. Ну то бок усё псуе. Так, людзі, якія хочуць эфектыўнага падыходу да ўлады, думаюць пра варыянты і часам вырашаюць: а чаму і не схлусіць? Чаму б і не падладзіцца да мас, каб здабыць іх падтрымку? Толькі чамусьці, залазячы ў гэту гульню, мала хто думае у катэгорыях тэорыі гульняў, думаючы пра тое, што гэтак могуць зрабіць і наадварот, з імі, пад іх падладзіцца, іх падмануць, іх прыцягнуць. Не думаючы пра тое, хто каго вядзе, яны аказваюцца ведзенымі.
Пра іх гэта папярэджваюць, але іх гэта злуе. Прыемна думаць, што гэта ў іх атрымліваецца прыцягнуць, а не што іх прыцягнулі іншыя. А зануды тыпу Пазняка перашкаджаюць вялікаму карагоду, яны адпуджваюць масы. Вось уявіце сабе, што ў Сібіры пачынаюць панаваць кітайцы, а расейцы ўшчыняюць супраціў. Расейцы разгортваюць культурныя ініцыятывы з баршчом і шапкамі-ушанкамі, каб выцягнуць асіміляваных расейцаў з-пад кітайцаў. Рух баршчу і ушанкі набірае абароты, аж пакуль кітайская карпарацыя не запускае сваю баршчова-ушанкавую сетку. Мясцовы Іванов крычыць: гэта падман, імі кіруюць нашыя ворагі. Але едакі баршчу і носьбіты ушанак пераходзяць на кітайскі боршч і кітайскую ушанку, бо гэта больш эфектыўна. Таму у маім вымышленым сюжэце праваліцца руская рэканкіста Кітаю, але ў Беларусі былі цалкам рэальныя аналогіі гэтай схемы. Дык жа вернемся да Зянона. Так, кожны раз чуючы слова незалежнасць, пагроза акупацыі, нацыянальная сведамасць, тыя прагныя да ўлады мусяць персаніфікаваць гэтыя паняцці, лічыць іх прыдумкамі жалезабетоннага Пазняка, а не беларускага народа, які некалі быў самім сабой і некалі імкнуўся выжыць. Не было слуцкіх змагароў, не было Каліноўскага. Усё гэта Пазняк, нават да свайго нараджэння. Так яны мусяць забыць, як некалі змагаліся за канкрэтныя каштоўнасці і супраць канкрэтнай пагрозы. Гэта перашкаджае ім помніць, што ім трэба падтрымка ўсяго народа, няважна на аснове якіх каштоўнасцей і няважна пад чым кіраўніцтвам. Ім супрацьпаказана задумвацца, хто яны, у чым іх крэда, іх ідэнтычнасць, іхнія мы, бо раптам акажацца, што іх крэда і ідэнтычнасць акажуцца асобнымі ад большасці, якой удалося з'яднаць. Не варта ім думаць пра шлях, якім ідуць, бо раптам успомніць, што нікуды не збіраліся. Не варта ім думаць, хто вядзе, бо раптам адкрыецца ганебная праўда. І вядома, ім варта ганіць тога, хто нагадвае ім, хто яны і куды яны некалі збіраліся. Бо ён адваблівае ад ладнай працэсіі невядома каго і невядома куды.